тое, што было такое жаданне просто быць пры алтары. Пайшла, я памятаю, стаю на каленях, і я адчуваю фізычна, як просто хтосьці мяне абнімае. Ну, для таго, каб праявіць любоў, не трэба штосьці надзвычайнае, папросту хваціць, што ты ёсць. То я, як выйшаў просто вечарам з такой вось галавой і не разумею вообще, што гэта тут адбываецца, як гэта ёсць. Ну, гэта ўсё было вельмі ўжо пабожна, гэта было ў нядзелю. Цікава, што гэта таты і плакалі. І говорю, куды яны там едуць? Я рад вас всех приветствовать. Вы знаете, что было недавно интервью с отцом Андреем. Это тоже человек с этого прихода. А сегодня у меня такая честь поговорить с отцом Олегом. Я думаю, что этот разговор будет интересным, поэтому приглашаю вас усаживаться поудобнее, запасаться каким-то чаем, не знаю, что вы там предпочитаете. Напишите какой-нибудь комментарий, какую-нибудь реакцию поставьте, поставьте колокольчик себе обязательно, подпишитесь на этот канал, а мы начинаем. Что повлияло на то, что у вас появилась вера в Бога? Ну, напэўна, калі гаварыць пра веру, то уплыў, канешне, мела сям'я, в першую чаргу. Бо я паходжу з веруючай сям'і, якая жыла верай, практыкавала веру. Гэта час, у якім, скажам, ужо самай маладосці, скажам, это час, дзе гэта сустрэча з бабуляй і дзядуляй, якія вельмі веруючы такія былі людзі, якія верай жылі такой жывой. Я мог назіраць пра гэту веру, якія не толькі ў словах, ці ў якісьці практыкаваннях, скажам, такіх рэлігійных абрадах, але сапраўды, якія жылі вось гэтай верай, якія жылі малітвай, якія жылі вось Словам Божым, і стараліся дзесьці таксама нас, як унукаў, у гэта ўсё таксама ўвесці. І таму, напэўна, сустрэча вось з такім Богам, гэта ўжо было з самого пачатку, зразумела, гэта яшчэ было, напэўна, не такое асабовае моя сустрэча, бо я яшчэ да канца гэтага не разумеў, але разумею, што гэта штосьці важнае. Калі для маіх бацькоў гэта важна, калі там вось для бабулі, дзядулі важна, то есть гэта штосьці, на што варта было б звярнуць увагу. Напэўна, такое ўжо жывое сустрэча з Богам, гэта час майго юнацтва, такога сталення, калі мой удзел у жыцці веры пачаўся ўжо не проста з абавязку, што трэба, не ведаю, у нядзелю прыйсці ў касцёл, толькі гэта стала маім якімсьці стылем такім жыцця. То есть, здаецца мне, гэта было ўжо у 8 класе, альбо ў 9, ўжо дома не помню, калі нарадзілася вось такое прагненне быць на імшы святой. І, в прынцыпе, з того часу максімальна часта, калі нават была магчымасць, кожны дзень я быў на імшай святой. Яно вось появілася просто такое вось жаданне просто быць пры алтары дзесьці. А вы не помните конкретно, может, как это вспышка это была? Либо это просто сформировалось убеждение, и вы его схватили? Скажем так, гэта, так я сабе узгадваючы, так як здаецца, што гэта было звязана таксама са смерцю маёй бабулі. Вось яна, у яе быў рак, яна хварэла, вельмі моцна цярпела, і гэта цярпенне таксама перажывала такой жывой веры, то есть это не было якосьці наракання ці што, толькі вось такое перажыванне, яна была таксама у нашым доме разам з намі, і вось я бачу гэта паміранне, скажам. У момант смерці акурат мяне не было, то дзесьці мы там выязджалі, здаецца, я ў санаторыі якімсьці быў акурат вось у гэтым часе. І думаю, што вось гэты момант яе смерці, адыходу вельмі моцна паўплываў на мяне. І так я вось узгадваючы гэта, што штосьці ў маім у сэрцы памянялася, і я зразумеў, што я сам павінен быць адказны за маю веру, то есть вось за гэту сустрэчу з Богам. І думаю, адтуль дзесь вось крок па кроку пачалося развівацца. Гэта, зразумела, я быў вось міністрантам, там лектарам, і гэта ўсё так уплывала, сустрэча са святарамі, размовы, што для мяне вось касцёл, імша святая было чымсьці вельмі важным, што, кажу, як ужо хлопец такі, который хадзіў у школу, там якісь, на трэніроўкі, штосьці яшчэ займаўся, я шукаў гэтай магчымасці і максімальна часта быў на святой імшы. Вось гэта было. Как реагировало ваше окружение, вашей вот этой такой
повышенным интересом, в общем-то, к религии, к вот этой обрядности в целом. Как друзья ваши реагировали? Ну, акурат я паходжу з Гіўя, гэта такі каталіцкі ўсё ж такі край, у большасці гэта католікі, і асяроддзе, у якім я выхоўваўся, гэта таксама каталіцкая ж, мае сябры, у большасці гэта католікі. Скажем так, понятно, там былі таксама і мусульмане, татары, на Гіўе таксама знакамітыя з гэтага, з мечеці, дзесьці мае суседзі, ці там па школе гэта былі таксама і мусульмане, але ў большасці гэта католікі, гэта асяроддзе, у якім мы узрасталі, таму, думаю, не скажу, што гэта выклікала якоюсьці такое супер здзіўленне, вось такое, вау, што, чаго это ты там ходишь и так родители далее. ваши тоже поддерживали вашу инициативу? Так. То есть для них было это нормой, что, в общем-то, надо ходить в костел, это не было никаким-то там, не боялись, что и презрение в обществе какое-то будет? Да не, гэтага не было. Мало таго, напрыклад, моя бабуля і пазней моя мама заўсёды малілася таксама аб пакліканні. Яны не толькі што цешыліся, што, скажам, дзеці ходзяць у касцёл, толькі яны рэальна маліліся аб пакліканні са сваёй сям'і. Не абавязкова, што гэта я меў быць там тым святаром акурат. Але гэта была такая свядомасць, што яны б хацелі, каб хтосьці з дзяцей, унукаў таксама прысвяціў сваё жыццё Богу цалкавіта. І думаю, што гэта было звязана таксама з тым, што брат маёй бабулі быў святаром. І вельмі коротка, бо ён у час вайны быў расстраляны, і спалены таксама, і забіты, і таму ён толькі 3 гады быў святаром, вельмі так коротко ў сваім жыцці. А может, вспомните эту историю, когда вы впервые услышали, или даже не так, не услышали, а когда до вас впервые дошло, что это такое, что ваш родной дядя, получается, не дядя, а по бабушке, родной был священником и умер, быть спаленым. Вот это вот вы пережили? Был момент, когда вы это пережили как-то особенным образом? Як-то пра гэта так не размаўлялася, калі я так з дзяцінства, я не памятаю гэтага моманту, калі так жыва размаўлялася. Можа, пры нас дзецях не размаўлялі. Цяжка мне цяпер так як бы. Я ўжо як юнак, здаецца, гэта было, можа, 10 клас. Гэта ўжо дом ад бабулі не было. Гэта ўжо моя мама распавядала. Гаварыла пра налібакі, бо гэта месца, дзе ён служыў, ён быў вікарым, і там тады 3 ксяндзоў, пробашча, яго як вікара, і яшчэ суседнія ксяндза, тады у налібаках іх там забілі. Это немцы забілі? Так, это падчас Другой сусветнай вайны было. І дзесьці тады размаўлялі, бо планавалі як-то паехаць у налібакі, гэта, і тады першы раз сустрэўся. Да канца я, каб можа больш ад бабулі гэта гісторыя была, скажем так, такая жывая, яна іначай гучала б, бо гэта брат, гэта ўсё. Калі гэта ўжо мама, которая таксама не сустрэлася, толькі яна ўжо чула, то гэта трошки ўжо іначай. Как появляется внутри вас вот этот подлеток, такой подросток, который ходит, смотрит мир, ему что нравится, то все нравится. Вы при костеле тоже растете, потому что это часть вашей культуры. Как появляется внутри вас это желание стать священником? Как это происходит и что с этим связано? Не скажу, што гэта было штосьці надзвычайнае, такое, штосьці здарылася такое, што раптам свет з неба, і я зразумеў, што я хачу. Гэта, думаю, так прыйшло натуральна. Такое, што, папросту, на першым крокі гэта тое, што было такое жаданне проста быць пры алтары. Яно такое внутреннее было жаданне, што быць, і гэта, не знаю, ведаю, у нядзелю я быў на ўсіх імшах, там 4 імшы, я быў на ўсіх. То есть гэта было маё жаданне служыць, быць. У тым сэнсе дапамагаць, бо мы былі адказныя ксяндзом Андрэем, бо мы акурат у тым самым часе ж былі. Мы былі адказныя за літургічную службу алтара. І гэта час, калі мы служылі, мы там кіравалі гэтым усім, нам было гэтым цікава і так далей. Плюс, напэўна, уплыў святароў, якія таксама прыязджалі, якія там служылі ў гэтым часе. Гэта размова, гэта якісь катэхезы, паглыбленні, і быць папросту разам з імі. Я памятаю адзін такі момант, здаецца, калі так ясна для сябе зразумеў, што я хацеў бы таксама прысвяціць сваё жыццё Богу, у служанні святарскім менавіта. Гэта было імша святая ў нядзелю Урцішкі, гэта такая даяздовая, скажам, месца, дзе імша святая ў нядзелю адпраўлялася, цяпер яшчэ адпраўляецца.
прабачце, не Імушчына, только Халімшчына, бо там дзве вось гэта такія здовы. Ну, Халімшчына гэта, ну, неважна месца, это нічого не значыць. для нікога гэта не ведае, але гэта просто ў клубе. Ну, вось гэта месца, дзе нават там не было капліцы, только клуб, і там просто закрывалася, скажам, вось занавесачкай такой, на нядзелю открывалася, і гэта было імша святая, а потом закрывалася, ну, і там людзі сустракаліся, скажам, якімсьці там мерапрыемствы такія свае праводзілі. І вось там, будучы на імшы святой, ну, памятаю вось гэта дакладна. Падчас кансакрацыі у сэрцу мне появілася вось такое жаданне. Там не шмат гэтых людзей, вось быў святар, толькі это дзесьці захацелася мне вось гэта таксама, ну, вось так першы раз, калі я так зразумеў, што я хацеў бы быць князём. Можно ли сказать, что это и есть прикосновение Духа Святого в тот момент вас? Думаю, што так. Ну, Сейчас, не глядя скажу, назад. як я так гляжу, ну, то вось калі гэта першы раз якаясьці думка такая прыйшла, то я ўзгадываю вось гэты момант. Я не скажу, што пасля гэтага я ўжо ўсё ўжо точна ўжо ведаў, што я гэта будзе, але я першы раз, Ну, калі, зарождаецца вот калі этот огонь. ну, скажам, пастукалася штосьці ў сэрца такое, да, што вось гэта думка нарадзілася, ад вось гэтага жадання папросту служыць і быць блізка алтара, такая думка появилася, а я хочу, ну, так само вось... Как она развивалась дальше? Как она приобретала уже внутреннее решение, что я, мама, папа, я хочу быть святором? Как оно было? И как вы объявили родителям о своем желании? Ну, скажем так, так я бацькам ужо сказаў толькі тады, калі пасля экзаменаў ўжо ўсіх, калі ўжо былі ўсе экзамены зданы, у тым сэнсе зданы вось гэта школьныя, тады яшчэ, ну, трошкі іначай ЦТ такога не было, як цяпер вось гэта у нас, ну, як бы былі вось гэта экзамены, ну, і потом уступныя, скажем. Калі я ўжо пасля экзаменаў, ну, як бы трэба было вырашаць уже ж, ну, куды, як бы, ісці, ну, то трэба бацькам было штосьці сказаць, ну, што, ну, вот тады я і сказаў, што, ну, як бы, думаю пайсці ў семінарыю, ну, і не, ну, не ў дэцызіяльна, не ў Гродна, а менавіта да айцоў хрыстасоўцаў, то есть з'ехаць у другую Польшу. страну. А как родители отреагировали? Ну, напэўна, гэта не было супраціву, ну, быў трошки такі страх, бо мне 17 год было, ну, зразумела, што гэта яшчэ такі малады, ну, і дзесьці ў іншую краіну, напэўна, прасцей было б, каб гэта, ну, то есть з боку Гродні, напрыклад, так, ну, то есть гэта такое было іначай, а, ну, гэта было такое перажыванне больш, напэўна, за тое, ну, як гэта ўсё будзе. Они всерьез это восприняли? Или, ну, как Не, родители? сур'ёзна, так я казаў, бо моя мама, ну, реально молилася па кліканні. То есть она обрадовалась. Для іх гэта было, ну, такая радасць у тым сэнсе, што, ну, гэта як бы малітвы таксама, ну, вельмі канкрэтны плён якісьці ёсць, да? Ну, зразумела, гэта ж такі яшчэ першы крок, ну, бо тое, што як бы рашэнне прынялося, ну, гэта ж яшчэ не святар, як бы, да? Ну, але гэта першы крок такі. Вось, ну, памятаю, як ужо мы ад'язджалі вось у гэтым, ну, у семінарі, ну, то тады бацькі вельмі моцна перажывалі, ну, памятаю, сидзелі. А вы помните этот момент? Прям вот как это, как погода была там, лето? Ну, погода не скажу, як бы, але помню гэты момант, як бы, вось, напрыклад, бо мы ізноў жа з ксёндзом Андрэем разам з'язджалі, бо это... Вы прям вместе одногодки? Да, одногодки, да. То есть это было такі спосаб, і памятаю, як нашыя таты сидзелі, вось это у ксёндза Андрэя дома, там у яго такі, як у пры ўваходзе у хату ёсць такая комнатка збоку, яны дваіх сядзелі, дваіх татаў, і цікава, што гэта таты, і плакалі. І говорю, куды яны там едуць, от дуракі, там штосьці такое, да? Ну, яны як-то по-другому, ну, мама як бы спакойна больш, яны як бы вось у гэтым, але таты цікава, што як сёння памятаю, как они один насупротив другого сидели и там очень плакали. А вы помните этот момент тоже, когда вы переступили порог семинарии, и вот это впечатление, даже ну, первое вот впечатление новой жизни, потому что все-таки вы уехали из батьковского дома в другую страну, в другой контекст, в другие вообще реалии. Ну, гэта так цікава было, ну, зразумела, што у манаскай супольнасці ўсё пачынаецца не семінарія, а з навіцяту. Гэта такі год перад семінаріяй яшчэ, дзе чалавек уваходзіць у, ну, жыццё манаскае, скажам, адкрывае для сябе, ну, вось, расстаўляе гэты прыярытэты, разумее, адказвае сабе на пытанне, чы сапраўды вось гэта толькі эмоцыі былі, чы гэта штосьці яшчэ большае, да, то есть сапраўды жаданне прысвяціць сваё жыццё. І так было, што, ну, так як мы з Беларусі прыязджалі, то мы прыехалі на дзень раней, чым быў агульны з'езд. Чы на 2 дні, я ўжо, ну, дакладна тут, можа, не ўспомню, ну, але тымі былі... І вось тыя хлопцы, якія былі перад намі, для іх магістр навіцату там Сочы зрабілі такі супольны выезд.
І яны папросту, як мы прыехалі, вось памятаю, там можа абед які-небудзь, яны вечарам папросту з'ехалі ўсе. І мы з князём Андрэем засталіся ў гэтым вялікім доме на Вязанкі адныя. Я памятаю на гэту ноч першую. Гэта папросту цішыня, паўнейшы, это агромны дом вялікі і цішыня просто. А мы нават не разам у комнаце, нам ужо пасялілі ў комнатах, кожная асобна. І так далее. І я вось памятаю, я доўга заснуць не мог, просто для мяне гэта было такі шок, што гэта такое просто, як гэта будзе цяпер. Вось я сам з сабой застаўся. Першы раз, напэўна, вось такі спосаб дзесьці і так далее. Гэта было такі вельмі цікавы такі досвед. А далей, для мяне я успамінаю вось гэта ўсе такія крокі фармацыйныя вельмі так пазітыўна. Таму што гэта было час пазнавання, час якісьці будавання адносін, гэта час пазнавання не толькі, скажам, манаскага жыцця, але другіх людзей. Гэта такі суперкласны час. Я так успамінаю вельмі пазітыўна. Гэта пазней дзень мой нараджэння, гэта 18 год мне ў манастыры спаўняецца. І зноў жа... Как вы праздновали, расскажите? Как это выглядело на тот момент? Гэта ўсё было вельмі ўжо пабожна. Гэта было ў нядзелю. Уже пабожна. Уже пабожна. Гэта было вось у нядзелю. У нядзелю была рэкрэацыя заўсёды. Вось гэта такі дзень, дзе можна было выпіць каву, дзе было якоесьці печыва. А до этого піць каву нельзя было? Не можна. То есть гэта можна гарбату, толькі гэта нядзелі і святы, гэта былі дні рэкрэацыі, дзе мы маглі выпіць вось каву давольна, сколькі хочаш. То есть гэта, і гэта вось было, памятаю, вось гэта стол, дзе мы ўсе разам, дзесьці печыва смачнае, вось гэта кава, віншаванні, гэта пытанне да мяне, вось, тут пыталіся, бо, вядома, бо гэта, мы прыехалі ў жніўні, а ў верасні мне дзень нараджэння, дзень нараджэння, таму гэта такі перыяд яшчэ каротенькі, гэта было пытанне пра мяне, гэта было такое аналізаванне і дзяленне сабой. Вельмі класны такі час, я добра успамінаю. Было ли за это время, потому что новициат, потом сама вот эта семинария, было ли у вас за это время какие-то кризисы, возможно, даже кризис веры или кризис покликания, что вы понимали, что я не хочу больше? Было ли что-то такое, сомнение, может, даже в Боге? И как вы выходили из этого? Скажем так, таких кризисов, може, не було, але було якісь з моєї боку, напевно, такі глупства, тобто якісь поводзіны чи рішення, які, скажем, в якимсь сенсі, калі б гэта чалавек не апамятаўся, то гэта пашло б у дрэнным кірунку і, напэўна, бы перакрэсліла увесь мой шлях. Скажем, гэта 3-й год семінарій, то якісь выезды супольныя на практыкі, ці што, гэта з іншымі, старэйшымі, і дзесьці там, такім не да канца, напэўна, такім пабожным такім кірунку, і дзесьці гэта пайшло. Памятаю, што гэта не проста крызіс, не было крызіс, што я сумняваўся і так далее, толькі дзесьці паддаўся гэтаму ўсё атачэнню і, в прынцыпе, пашоў не туды, куды трэба. Добра, што, скажам, вовремя змяніў гэта накірунак, вярнуўся, і, в прынцыпе, такого, каб сказаць, што крызіс, што я калісьці сумняваўся, чи шкадаваў, то не было. А что вас вдохновляло? Вдохновляло и больше всего нравилось в семинарии вот это время, которое вы вспоминаете, что вот это то, что давало вам ресурс на то, чтобы быть рядом с Иисусом и вот это призвание свое исполнять? Папросту гэта ўсё тое, што было, гэта было такім натуральным спосабам. То есть гэта не было якімсьці цяжарам. То есть у тым сэнсе, што не было гэта, што трэба шукаць было мабілізаваць сябе, каб вось змусіць сябе, напрыклад, штосьці там рабіць. То есть гэта ўсё было напоўнена, час, конечно, вучобы, можа, не самы атракцыйны час, у тым сэнсе, што там як і везде, бо студэнцтва гэта ж такое, што вучымся мы перад сесіяй, на сесіі, вось гэта у большасці, скажам так. Але, скажем, напэўна, тое, што такі плюс жыцця такого семінарыйнага, што гэта не толькі заняткі, не толькі вучоба, але гэта практычныя заняткі, гэта выезды на парафію, гэта дзесьці і так далее. І вось душпастырскае жыццё, думаю, гэта тое, што вельмі моцна мяне заўсёды як бы падмацоўвала, і я гэта хацеў. Мне заўсёды захоплівала і вельмі хацелася быць з людзьмі, служыць для іх, вось у гэтым такім такае праяўленне жыццё верай у канкрэтным такім служанні, як бы, да? І, в прынцыпе, тое, што класнае, і тое, што я вельмі моцна падкрэсліваю і цешуся, што ў семінары у нас гэта было, гэта вялікая магчымасць такога практычнага потом застасавання тых ведаў, якія практычна потом жыццё на парафіі, якісьці выезды, там, я ведаю, з моладдзю, там, сем'ямі, яшчэ штосьці. Гэта было шмат, рэальна.
І думаю, што гэта тое, што вельмі моцна мяне падмацоўвала, ну і так давала мне такое натхненне далей вось яшчэ ў гэтым пазнаваць, у гэтым развівацца. Скажам так, ну, зразумела, што, напэўна, час семінарыйны было ўсё, ну, скажам так, дзесьці моманты, калі адчувалася больш такога жадання і часамі, напэўна, можа менш, ну, але ну, гэта такі натуральныя спосабы, напэўна, заўсёды штосьці адбывалася такое пазітыўнае, што ізноў распальвала сэрца і жаданне далей ісці якісьці рэкалекцыі. Часамі на нас прыязджалі нават супольнасці такія, ну не проста як святар якісьці адзін, толькі супольнасцю, памятаю, ад Нового Духу Святым хіба там з Лодзі прыязджалі таксама. Вельмі класнае дасведчанне было таксама. А может, вспомните, что для вас это было конкретно? Ну, напэўна, вось гэта малітва светскіх людзей, ну, над нами, напрыклад, да, то есть вось молитва такая живая, удел, заступніцкая гэта молитва, молитва слова, да, ну, то есть это так было пабудавана гэта рэкалекцыя на такім, бо шмат сведчанняў тых людзей, ну, светскіх людзей. Ну і гэта трохі шок такі быў адразу, ну, гэта першае такое дасвядчанне, гэта сёння ўжо з перспектывы часу, ну, то я ўжо з гэтым сустрэўся шмат дзе. А тады, ну, прыехаўшы з Беларусі, тут зусім ніколі не было, я не бачыў, і там гэта першы раз, і так для мяне, канешне, было такім трошкі шокам, і вось такім дасвядчаннем новым, можа, трошкі нават такой скованасці на першым кроку, ну, бо як-то перад свецкамі гаварыць пра сваё, ну, прасіць, напрыклад, аб якосці малітвы за сябе, ну, якосці, ну, слабасці сваёй, тым, з чым не спраўляюся, да, і вот цяпер так сказаць папросту, вось, ну, не на споведзі ксяндзу, который там, да, а так вот, ну, вось, якаясь там супольнасць, якая вот на табой цяпер моліцца, ну, такое дасвядчанне, але гэта, ну, так, направда, было вельмі таким классным дасвядчаннем, так само гэта успоминается. Обрисуйте, пожалуйста, это состояние, когда вот вы станете священником, и вот вы становитесь священником. Как это все было для вас? Ну, скажем, шлюбы, вечныя шлюбы, і потом, ну, святаром гэта яшчэ перыяд, ну, як бы трошки розныя гэтыя такія моманты, бо перад д'яканатам мы складаем вечныя абеты, ну, калі, скажем, абяцаем Богу, і вось прысвяціць сваё жыццё яму у канкрэтна таксама манаскай супольнасці. Гэта быў такі першы момант, ну і потом д'яканат, як наступны такі крок, а ўжо праз год гэта было пасведчанні святарскія, скажем, ну, то есть, як бы трошки гэта ў часе было. Ну, скажем так, з таго, што, ну, як бы вось так узгадваецца, гэта, ну, такое было зразуменне, што, ну, думаю, ясна такое было зразуменне, што, в прынцыпе, ну, якусь сваю негоднасці ў гэтым усім. Ну, што гэта не так, што ну, ты можаш сказаць, што супер, я вот готовы на ўсё, да? Таму што, ну, ты ставаў у сітуацыі, которая разумеў, што, ну, на сёння я хачу, і я гавару Богу так, я хачу, ну, пасвяціць сваё жыццё, але ўжо было такое разуменне, што ты не можаш нават сказаць на год наперад, ну, што будзе, да? Ну, бо гэта такое разуменне, гэта было б такой гардыняй, скорее всего, говорить, Боже, да я вот все тут, як Пётр казаў, да я памерці за тебе готовы, бо жыццё аддам сваё, да? Вы такого не говорили? Не гаварыў, ну, здаецца, простое, можа, што рэкалекцыя перад вось пасведчаннем, бо заўсёды гэта перажываецца рэкалекцыі, дзесьці, ну, святар таксама нас і вёў такім разуменні, да, што, ну, каб мы гэта перажылі у такім шчырым жаданні і просьбе Пана Бога, каб гэта, ну, не гэта я, што герой такі, который цяпер, пані Божа, вось я там прыходжу да цябе, толькі наадварот гэта з такой вось другі акцэнт, просьба, Господі, ну, зрабі мяне вось добрым святаром, што гэта не ад мяне гэта моц паходзіць, а ад цябе, Господі, да, што дай мне гэту ласку, я гатова вось, ну, служыць табе, папросту вядзі мяне ў гэтым усім, і, в прынцыпе, думаю, вось такімі думкамі, ну, калі так вось узгадваю, ну, класна, бо гэтая рэкалекцыя так класна расставілі правільныя акцэнты, скажем так. Интересно, что отец Андрей тоже вспоминал именно эти реколлекции, что они стали для него вот чем-то тоже важным именно ну, вот в ну, этот период. Интересно, что вы, как вам, это получается 24, 24 года вот мне вы было. молодой вот парень, вы стали священником, приходите к людям и начинаете работу с людьми. Мир поменялся, потому что есть семинария. Вообще, вот у вас были какие-то моменты до семинарии, вы жили одной жизнью, в семинарии другая жизнь, и начинается третья жизнь. С какими вызовами вы столкнулись как молодой священник, и как вы их преодолевали, и что вообще значило для вас вот, быть священником в то время, оглядываясь назад? Ну, першае маё служэнне гэта было парафія Владиславовых, гэта ў Польшчы, такі курортны гарадочак.
І гэта было досвед у першы, ну, бо пасля пасведчанняў быў яшчэ такі месяц адпачынку, скажем, таких канікул, медовага месяца, дзе мы як святары там ездзілі, дзесь адпраўляюць прыміцыйныя імшы, ну, вось так, скажем, перажывалі вось гэту радасць. Ну, але пазней адразу трэба было вяртацца, ну, такой рэальнасці ўжо святарскай, ну, якой мы вучыліся, ну, бо і што цікава, што, ну, і праз тое, што гэта такі курортны гарадочак, ён сам па сабе невялічкі, 10 000 там чалавек, але летам ён вырастаў 10 разоў, там каля 100 000 на раз. Так. І там у нядзелю, напрыклад, было 9 чи 10 імшаў, з якіх ты 5 адпраўляў, напрыклад, а на наступных 5 яшчэ спавядаў. І гэта было, што я памятаю, прыехаў у суботу на парафіі, і вось гэта нядзеля, першая нядзеля, то я як выйшаў просто вечарам з такой вось галавой і неразуменне вообще, што гэта тут адбываецца, як гэта ёсць, папросту, ну што гэта такое, ну просто шмат споведзяў, людзі з усёй Польшы, там, з усёй краіны прыехалі. Чужы святар, ну таму часамі гэта споведзі такія цяжкія. З усяго жыцця, ці такімі праблематычныя такія, ну не проста, што, ну, такія дэжурныя, скажам, бо трэба папросту прыйсці, толькі, ну, ёсць нагода вось прыйсці і гэта. І памятаю, што, ну, такі шок быў, ну, як з гэтым усім справіцца, што гэтаму чалавеку сказаць, ну, добра выслухаць і адпушчанне грахоў дзяліць гэта адно, ну, але ж людзі, ну, як бы прыходзяць за кімсьці запытання, ну, у першую чаргу гэта шок быў, у першую чаргу вось менавіта сустрэчу ў канфесіянале. Ну, для мяне гэта, ну, на пачатку было, ну, досць складана, ну, таму што спавядаліся усе святары, кісці біскупы, там прыязджалі просто ўсё, і ты вось такі малады, который, ну, маеш досвед толькі сваёй споведзі, скажем так, вось, што ты спавядаешся, і раптам ты цяпер вось гэта навучыла мяне, ну, скажем, рэальна маліцца і прасіць пана Бога аб дапамозе. Я да сённяшняга дня, скажем, вось з гэтага чэрпаю, і калі вось хтосьці прыходзіць да споведзі, я пачынаю ўжо, ну, хтосьці спавядаецца, і я чую, што, ну, вось гэта ўжо будзе, ну, такая важная споведь для гэтага чалавека, адразу ўключаецца ўнутраняя такая просьба да Духа Святога, папросту, каб ён павёў, каб ён як-то дапамогаў усім всім, і вось дакладна я памятаю, што гэтага вучыўся на пачатку, таму што гэта, ну, для мяне гэта быў такі шок. І пазней, ну, зразумела, што, ну, гэта два месяцы, такі вось курортнага рамана, такого з гэтым усім. З гэтым усім. І пазней это такое ўжо парафіяльнае жыццё. Вельмі класна, што у нас, гэта не маленькая парафія, нас было 7 святароў. І першы мой досвед вось такой супольнасці святарскай быў вельмі круты. У нас такая класная супольнасць пабудавалася. Маім пробашчам быў ksiądz, які быў таксама у фармацыі маёй, ён віцэрэктарам быў да гэтага, і, ну, і цяпер быў маім пробашчам. Віцэрэктар — это тот, который самый главный в семинаре? Ну, ректар главны, а ён як бы там пасля ректара такі, ну, дапаможны такі, скажам, да? Але мы, ну, скажам, добрых такіх адносінах былі, і класна трапілі, ну, і мой адзін курсовы таксама быў са мной, мы дваіх вікары курсовы, плюс яшчэ святары, і мы пабудавалі вельмі класную супольнасць. І думаю, што гэта такім таксама ключовым было, што гэта маё святарства, уваход у святарства сапраўды быў такім вельмі такім радасным, класным, ну, не рашэнне якісьці супер цяжкіх праблемаў, якія прыбіваюць да зямлі, і ты папросту не ведаеш, як за гэта выкарыстацца, а просто, ну, такая радасць са святарства, да, што ты, ну, перажываеш вось гэта, ну, я меў адказнасць, я адказваў за моладзь, я адказваў за, памятаю, за прыгатаванне да біжмавання было, і за асобы, ну, непэўнаспраўныя, ну, то есть якімісьці там асобенасцямі, так, вось у гэтым усім. І думаю, вось гэта супольнасць мяне больш за ўсё навучыла. Бо гэта святло жыцця супольнасць, там вельмі шмат было дзяцей з сіндромам Дауна. І гэта была супольнасць вось гэтых дзяцей, іхных бацькоў, ну, і яшчэ, скажам, тых валанцёраў, якія дапамагалі. Ну, і плюс я як святар, который дзейнічае. І, прынцыпе, калі вось так на пачатку майго святарства, то, думаю, гэта супольнасць найбольш мяне навучыла. Навучыла б такой прастаты, навучыла, што, ну, для таго, каб праявіць любоў, не трэба штосьці надзвычайнае, папросту хваціць, што ты ёсць, што ты папросту патрымаеш кагосьці за руку,
І такі, до сьогоднішнього дня пам'ятаю, такий був, ну, яны ўсе былі старэйшыя за мяне почти, ўсе, ну, бо яны, ну, скажем так. Это супольность, ну, этих с особенностями людей, они были, там какой-то был у них центр, или просто это... У парафії, це у парафії, ну, ну, і на закладі було ще до мене, якби вона функтувала вже, не знаю, може, годов перед гэтым з 15, я вже ввійшов уже, ну, у супольність, яка вже жила, якби, ну, просто був, якби, призначений на гэтага. І класно, ось пам'ятаю, таку Ришард Рисьо такі, ось ён вельмі, а ну, яны ж такі, ён на час святой мшы, так само, як міністрант служив, ну і заўсёды приходив і говорив: «Ксенз Олег, а чи ти мене ще любиш?» Да? Ну, ось таким питанням, як гэта. Ну, Рисю, конечно, тебя люблю. І він, видиш, притулявся завсёди ось гэта. І все, і доходив щасливий. Йому більше не треба нічого не було, так? Йому просто прийти і почути, що ти його любиш, до тебе притулиться, і він просто щасливлений, іде там і займається якимись справами. І ось, ну, гэта мяне шмат чого навчило, такої простоти якоїсь, ну, що, ну, реально, що, ну, любов – гэта твой час, любов – гэта, ну, ось гэта такі дотик, любов – гэта попросту хтось, хто почує таку упевненість, хто попросту може відчути ось таке твоє тепло і гэта, ну, шмат чого мені так навчило, гэтым усім. Ну і кажу, моє святарство було вельми таким позитивним і класним, зв'язаним менавіта з гэтым. І нават не скажу, що у мене якісь супер проблеми знову ж були, тому що простое, що у нас було якби шмат, кожен відказував за свою якусь, ну, такою, ось гэтую дявку, так по-польську можна сказати, ось гэта. Ну, то ось гэта було. Отрасль, можна і так, вести. І там я 2 годи служив, і пізніше вже приїхав в Білорусь. Вы когда приехали сюда в Беларусь, с чем вы столкнулись? Потому что это совсем другой, получается, мир. Зовсім. Іначе, ну, по-перше, зустрівся з тим, що я став пробашчем. Ну, бо я приїхав на парафію, де, ну, святар один. Гэта было Ганцевича. І, ну, і гэта першы такі досвід, калі ти береш адказнасць уже за ўсіх. Там гэта было толькі за супольнасць, за якусь групку, там яшчэ за штосьці, ну, ты сваю зрабіў, якби, ну і ўсё, якби, функцыянаванне парафіі было, ну, на пробашчу, скажем, на іншых адказнасці. А тут раптам прыйшла гэта свядомасць, што вось гэтыя людзі, якія табе дадзены і за якіх ты, ну, адказны не ў сэнсе нават, ну, такі як менеджер арганізацыйным, каб это ўсё працавала, што ты адказны за душы. Надеюсь, что, ну, як пробаш, ты адказны просто за збаўленне, і, в принципе, перед Господом, ну, ты за іх будзеш калісьці там А что конкретно для вас значит это душпасторство? Вот вы, как Олег, который понимает, что я отвечаю за души, спасение души. Что для вас лично это значит? Ну, в прынцыпе, гэта і ёсць мой спосаб жыцця. Я так для сябе гэта зразумеў. Ну, што, в прынцыпе, ну, гэта не справа, што я час ад часу вяртаюся да гэтага, каб вось штосьці зрабіць і вярнуцца на якусьці, ну, маё жыццё, которое это жа. Толькі, ну, я для сябе гэта адкрыў, ну, што гэта і мае быць маім спосабам жыцця. Што тое, што я, ну, жыву апрочную маіх адносін з Господам, скажем так, і, ну, бо гэта, ну, скажем, маё збаўленне на першым і так месяцу, калі мы так можам сказаць, ну, бо але гэта спосаб майго жыцця, што я там, в прынцыпе, зразумеў, што, ну, і калі, ну, калі гэта жыць, то гэта жыць для вось тых, которые, ну, пастаўлены табе Господам. І, в прынцыпе, і зноў жа ж думаю, што в якімся сэнсе мне гэта ўдавалася, бо дзе, ну, чы моя першая парафія, чы вось пазней вось гэта ўжо такі самастойная, ну, здаецца, удавалася пабудаваць, ну, вось гэту супольнасць, якая, ну, была якімсьці такім цэлым, так? Ну, гэта не было, ну, месца, дзе, ну, як у магазин людзі прыйшлі, каб штосьці атрымаць, ну, толькі, што гэта ставалася такім месцам, ну, будавання вось такой сям'і, месцам адчування прысутнасці Бога, узаемным такім дапамогай, узрастання, бо гэта не толькі так, што гэта я кагосьці вёў да Пана Бога. Вельмі часта гэта людзі, якія так направды мяне вельмі моцна уплывалі на мяне, што мабілізавалі мяне мяняцца, намаўлялі мяне развівацца. Ну, і гэта заўсёды вось так працуе. Гэта не так, што, ну, вось я такі супергерой, цяпер прыйшоў, каб штосьці раздаваць.
такі, што гэта ну, узаемнае такое узбагачэнне, взаємна мобілізація. Ну, зрозуміло, як святар я ну, поставлений так на чолі. Ну, тут, бо я мушу вести якби, в якимось сенсі, але я розумію, що ну, моїм багатством, так направду, ну, це були ось ті люди, які Господь мені дав. Ну, реально, вельми класно. І я удячний. І, в принципі, кожна та парафія, где я служил, и она засталась моей парафией. Это не так, я скажу, что ну, ну, я калісті, а теперь уже якби, это засталось таким моим, и это не только теплые успомины, але ну, это такая ну, и переживание, это и радость за их, бо ну, якісь контакты маю далей, и это такая радость за то, что далей живут Богом, что это не было вельми часто привязано только до меня, як ну, до особы. Але што гэта было ўсё ж такі звязана з Богам. І не гледзячы на тое, што там ужо памянялася некалькі святароў, гэта людзі далей, напрыклад, жывуць якіхсьці там супольнасцях, якія там закладаліся калісьці там, так? І што яно гэта жыве, і гэта не было звязана проста са мной, а было звязана з тым, што яны перажывалі. Гэта, напэўна, ну, вельмі так радасна заўсёды, як для святара таксама. Что вас вдохновляло, или, ну, ладно, сейчас даже вдохновляет больше всего, чтобы придерживаться внутреннего этого убеждения, что вы душпастырь, что вы отвечаете за души людей? Что вас вдохновляет? Где вы черпаете вот это желание бороться именно за вот эту вот суть, душа человека? Ну, скажем, мало што памянялася. То есть, ну, я далей жыву такім вось гэтай думкай, што ну, гэта спосаб майго жыцця. Ну, то есть, а вдохновляю, ну, у першую чаргу, ну, так, як дзейнічае Господь. То есть, гэта вельмі класна, што, ну, я, як святар, магу видзець дзейнасць Пану Богу і плёны тут і цяпер. Ну, не калісьці, потому что, ну, у Святым Писанні мы читаем, что один сея, другий там збирає. Но я маю от Господа такую ласку, что я могу увидеть плёны, вельми конкретные. Ну, вот эти плёны, які меняют человека. Можете какой-нибудь пример, такой, который вот для вас ярким является и можно рассказать, потому что это часто ну, гэта ўсе, ну, скажем, те люди, які тут яшчэ якби живуть, може, ну, не хочеться так абгадаць. Ну, але гэта ў тым сэнсе, што вось, ну, калі чалавек, які, ну, сустракаецца першы раз з Богом, напрыклад, так, і гэта толькі на ўзроўні, ну, пачатковым якійсьці традыцыі, праз ну, якуюсьці дзейнасць, праз такое служэнне, праз год, там, два, становіцца настолькі ну, жыве жывой верай, што ён сам бярэ адказнасць ну, за сваю сям'ю, скажем, і найбольш мяне ну, уражвала, вось, як мяняліся мужчыны. Ну, бо жанчыны, дзяўчаты, яны заўсёды як-то ну, з верай, з Богам, яны як-то так ну, іначай трошки, так, яны, ну, може прасцейчы, може ім лягчэй як-то прайсці мужчыне, ну, скажем, стаць на калені перад Господам так праўдзіва і прысвяціць сваё жыццё Богу, гэта цяжка, ну, гэта трэба прызнаць сваю слабасць у якімся сэнсе, не? Сказаць, што, ну, Господи, я патрабую Цябе, што ёсць хтосьці большы за мяне, за мае, ну, мы ж усе супергероі, которые просто ўсё зменіць і самі зробіць. І вось як мяняліся мужчыны, дзесьці бралі адказнасць, гэта настолькі мяне ну, наткняла і давала яшчэ такого імпульсу рабіць. Ну, напэўна, такім маім вельмі класным такім дасвядчэннем, што вельмі мяне заўсёды таксама наткняе, мабілізуе гэта служэнне сем'ям. Ну, дакладна, вось у тым сэнсе, што ну, вось усёй сям'і. Ну, што гэта не толькі якусьці групцы, напрыклад, там дзяўчат, там, чы мужчын асобна нават, але то есть вось сям'я, дзе ну, гэта сапраўды думаю, фундамент душпастырства ў Вы касцёле. можете тезисно рассказать, в чем заключается это ваше служение семьям? Как оно выглядит практически, как вы это делаете? И что сделать человек, ну, допустим, семья, которая посмотрит это видео, например, что они могли бы в своей жизни реализовать, чтобы как-то изменить ситуацию к лучшему, либо наоборот, чтобы как-то разрушить какие-то предрассудки, чтобы стать ближе Бога. И, ну, в идеале, конечно, прийти сюда к вам в приход, к вам с вами поговорить, это первый шаг. Но если так человек не в состоянии прийти к вам, что вы посоветуете? Ну, я, скажем так, я ну, не изобретал велосипед. Ну, в том плане, что... Не вы разве изобрели? Не. Оказалось, что не. Але, ну, скажем, я зразумеў, што касцёл ужо сёння, ну, дае столькі інструментаў
што гэта толькі вельмі важна, каб мудра імі карыстацца і папросту дапамагаць, быць побач. І таму гэта ўсё пачалося яшчэ з семінарыі. Вось цікава, што маё такое разуменне, што сям'я і душпарства сям'і гэта вельмі яшчэ з семінарыі. Калі ксёндз прафесор такі Анджэй Прыба быў, ну ён яшчэ ёсць, але тады быў прафесарам, нашым выкладоўцам, і ён калісьці запрасіў нас на рэкалекцыі для сем'яў. І рэктар там згадзіўся, і я вось такія вікендовыя паехаў, першы раз сустрэўся, гэта было нават не сакраментальныя сужэнствы. Тыя, которые ўжо, напрыклад, у другім сужэнстве без шлюбу жывуць. Это получается, вы приехали на реколлекции, где семьи уже которые живут с мужьями, семьи, но у них они уже повенчаны были с другими людьми, это то есть вообще кажется... И они попросту, понятно, они живут без сакраменту, без споведи, без коммунии, але они так само потребуют як-то не згубіць Пана Бога, не глядзячы на вось гэту сітуацыю, які ёсць. Это было мой першы досвед, нават не сакраментальнай сем'і, а не сакраментальная, так цікава. Пазнейшыя былі сакраментальныя сем'і і так далей. І вось я, будучы на гэтых рэкалекцыях, адкрыў для сябе, што менавіта вось гэта рэкалекцыі такое багацце прыносяць вось у гэта сужэнства, бо я видзеў іх сведчанні, іхныя размовы, іх пошукі Бога, іхныя праблемы, якія яны вырашалі, дзякуючы таму, што супольна разам вось шукалі Бога. І для мяне гэта так, як адкрылася. Пазней вось у Владиславове я таксама меў досвед і праводзіў супольнасць хатні касцёл, там закладаў вось першую супольнасць, которая там была. І гэта ўжо было такі вось першы досвед ужо як святара, дзе я спадарожнічаў гэтым сем'ям. І пазней, калі прыехаў у Беларусь вось у Ганцевічы, першае, што зрабіў, пачаў шукаць, я зразумеў, што гэта штосьці вельмі класнае. Можа, до конца яшчэ не ўсвядамляў настолькі гэта было класна і насколькі гэта было такім, скажам, прарочым, насколькі это было важным, скажам, у маім потом святарстве. Я пачаў глядзець, дзе ёсць якісь супольнасці сямейныя, каб таксама прывесці іх у парафію Ганцевічы. І так было цікава, што я ў жніўні прыехаў, пад канец жніўня прыехаў на парафію, а ўжо ў верасні у нас была першая супольнасць сямейная Кіп Нотр-Дам. Бо я знайшоў Клецк, Несвежа, вось там была гэта супольнасць. Я просто з імі стэлефанаваўся, пагаварыў і запрасіў, і яны прыехалі, і вось пачалася такая гісторыя з Кіп Нотр-Дам. І, в прынцыпе, у большасці маё служэнне ўжо больш чым 18 год гэта ў гэтай супольнасці. В чым суть этого? Вось. Цяпер, па-першае, што гэта, скажам так, гэта рух, які займаецца душпастаўствам сакраментальных сямей. Тут адразу. Гэта сакраментальна. То есть там могуць удзельнічаць тыя, которые жывуць, скажем, сакраментамі, которые павенчаны, которые жывуць верай, спавядаюцца і так далей. Зразумела, гэта не значыць, што яны ідэальныя і святыя, але што яны маюць магчымасць вось гэта. Часамі так было, што людзі праз, калі ўваходзілі ў гэту супольнасць, першы год такі ён уступны, пілатажны ён называецца, яны ў гэтым годзе проста рыхтаваліся да шлюбу. І калі ўжо ўваходзілі, гэта была форма іх таксама падрыхтоўкі да шлюбу. Яны ўжо жылі, скажам, некалькі гадоў без шлюбу і праз гэта падрыхтаваліся, прынялі шлюб і ўвайшлі ў супольнасць. У такім спосаб. Як бы гэта заснавальнік, отец Кафарэль, ён, ствараючы гэту супольнасць, казаў, што яна для таго, каб весці сужэнцы да святасці, ні больш, ні менш. Адзіная цэль — святасць гэтых людзей. І, в прынцыпе, гэта вельмі важна. Гэта не для статыстыкі, гэта не для таго, каб яны сталі потом якімсьці інструментам у парафіі штосьці. Не, гэта святасць гэтых людзей, гэта самы важны, скажам, пасыл. Каб яны збавіліся як супружества. То есть, як вось гэтай. І гэтая супольнасць, гэты рух дае вельмі канкрэтныя класныя інструменты. Як гэта зрабіць? Як вось гэту святасць увесці ў штодзённасць майго жыцця? Як стаць святымі менавіта ў сямейным жыцці? Это реально вообще, да? Реально. Бо там мы маем шукаць Хрыста, бо крыніца святасці — гэта ж не мы. Крыніца святасці, вось гэта Христос, гэта Бог, які нам дае. І таму гэты рух дае вельмі канкрэтныя такія інструменты. Форма сустрэчы там адзін раз у месяц толькі, але ўся праца
адбываецца вось у прамежках паміж гэтымі сустрэчамі. В доме, в семье, между Так, мужем так, и женой. так. Бо гэта сустрэча, гэта такое падсумаванне, так направду, плёнамі. Мы як сустракаемся, ну, гэта сустрэча там ад 3 до 4-5 гадзін дзесьці вось адбываецца такая. Гэта ў невялічкіх супольнасцях до 7 сямей. 6, 7, 5, ну, залежыць там якаясьці. І вось, і дзе мы ўжо дзелімся плёнамі гэтага. А інструменты вельмі простыя, можам сказаць, яны агульнахрысціянскія, толькі праз тое, што гэта абавязак, і тое, што мы маем як бы гэтым дзяліцца, то гэта такі класны мабілізатар. Бо гэта малітва асабістая, гэта чытанне Божага Слова, гэта малітва сужэнская, гэта малітва сямейная, то есть маем тут форму малітоўную такую. Гэта сужэнскі дыалог, гэта размова, ну, не пра практычныя якісьці справы, у які колер памаўляваць сцены, ну, толькі пра нас, пра тое, чым мы жывём, і што мы цяпер перажываем, з якімі, ну, такім маё духоўнае як бы жыццё такое было. Гэта вельмі такі важны момант. Тому што шмат чаго, ну, з праблем у сужэнствах праз тое, што, ну, праз тое, што не дагаворы на штосьці, так, што мы там унутры дзержым, нават прэтэнзіі друг да друга якісьці адно да аднаго, а просто гэта не гаворым, да, ну, просто, бо калі гаворым, то толькі у якімсьці ўжо спрэчцы, калі гэта агрэсія, ну і понятно ўжо. Да, і так далее. А тут ён так пабудаваны, што гэта дыалог у прысутнасці Бога, дзе там нема, ну, якосьці там, ну, такі даказвання, хто прав, хто вінават, а ў тым сэнсе, што падзяліцца, ну, з тым, чым я жыву. А другі мае навучыцца таксама гэта у пакоры прыняць, скажам, выслухаць гэта ўсё, да, у прысутнасці Бога, праз малітву, праз такой заклік Духа Святога. Гэта, ну, вось гэты, ну, гэта ўдзел у рэкалекцыях і так далее. Ну, то есть такія вось самыя, нібы, яны агульнахрысціянскія справы, але яны так пабудаваны, што гэта становіцца такой формай іхнага жыцця. А если захочет семья какая-то к этому, ну, добавиться в эту или создать экип, можно вам написать? Я оставлю контакт. Да, ну, конечно. Можно с вами связаться. Можно с вами связаться, і, в принципе, ну, калі гэта дзесьці тут бліжэй, ну, нам будзе прасцей, калі не, нават у іншых гарадах, ну, то гэты рух ужо ёсць у многіх гарадах, як бы я там распавяду, якісь контакты дам, нават калі, ну, хтосьці з іншай дыяцэзы, ці што так. Я хотел бы как-то свою семью спасти и улучшить качество жизни христианскую. Ну, напэўна. Ну, зразумела, што тут патрэба, ну, каб дваіх хацелі, да, ну, то есть спасение сям'і гэта, ну, павінна быць жаданнем двоих. Так, потому что, ну, гэта не так, что... Если вам жена позвонит, скажет, муж хочет, но я еще пока не говорила ему. Так не работает. Вельмі часта так было, што вось першы крок гэтай сям'і было простое, што, ну, муж так і дзеліцца, ну, я прыйшоў, бо жонка хацела. Але і вось гэты цуды, якія адбываюцца там, вось гэта перамена мужчын, для мяне гэта заўсёды такі шок, як праз, не ведаю, там 4-5 сустрэч, да, вот таких уступных, дзе это яшчэ толькі знаёмства з, ну, з движением, гэтым рухам, мужчыны пачынаюць штосьці гаварыць, пачынаюць услух маліцца, выказваць якісьці інтэнцыі, штосьці пачынаюць з сабой дзяліцца, ну, гэта вось штосьці і так далее. І так направды, ну, калі шчыра так уваходзіць у гэта ўсё, то вельмі хутка, нават калі узровень, скажем, веры, рэлігійны якісьці ведаў, такі, ну, самы падставовы, такі фундамент, то вельмі хутка яны ўзрастаюць і вяртаюцца да такого ўзроўня, дзе яны самі адчуваюць і становяцца якімсьці аўтарытэтам для сваіх дзяцей, напрыклад, штосьці. Гэта вельмі класна так працуе. Тому... Скажите, отец, такой вопрос задам. Я, ну, подумал, может быть, ну, посмотрим, может, я его вырежу, но по факту. Вы занимаетесь семьями. Вы, глядя того, как развиваются супружеские отношения, мужчина, женщина и так далее, у вас лично на этот счет есть тоска? Была тоска, что вот бы все-таки лучше бы я женился? Либо, если такое было, то как вы это проходили? А если нет, то что вас вдохновляет все-таки оставаться? Буду быть немножко поза. Потому что кажется, что вы, человек, который не женатый, что вы можете сказать людям, которые женаты? Это претензия, которая меня лично напрягает, потому что я так не считаю, потому что вы знаете гораздо больше, чем я, потому что у вас больше времени есть почитать, узнать, чем у меня. Но по факту, был ли у вас тоска по вот этой жизни? Если она была, как вы ее проходили? И что бы вы сказали тем людям, которые не хотели бы вас верить, то, что вы разбираетесь? Ну, не, ну так, каб сказаць, што не, я вот сумую за гэтым жыццём такім, ну, не было, тому что я вижу цэласнасць этой. Я ж не толькі бачу, ну, скажем, кветачкі прыгоженькія, калі гэта ўсё на фотачцы. Наоборот, я наоборот знаю эти истории, я точно не хочу. Я знаю истории изнутри, я знаю таксама
таксама чым яно ёсць як бы, да? Ну і разумею, што ну скажам спалучыць вось две гэтыя ну цалкам аддацца служэнню і спалучыць сямейнае жыццё, мне здаецца, ну да канца немагчыма. Таму што будзеш альбо адных абкрадаць, альбо другіх, як бы, да, у якімсьці... Гістарычна гэта па-рознаму было у касцёле таксама, і сёння мы ведаем, што ў хрысціянскіх супольнасцях таксама ёсць у праваславі, напрыклад, таксама, дзе гэта спалучаецца, як бы, две такія. І я, гледзячы на сябе, і вось гледзячы сваё, ну, такое, скажам, той час, які пасвячаю, ну, для душпастырства, для гэта, разумею, што, ну, напэўна, я б так не мог у такім сэнсе. З другое, з цягам часу, напэўна, я ўжо навучыўся таго, што здаецца, ну, жыць самому гэта таксама, ну, штосьці добрае. Ну, тут, я жыву ў супольнасці, ну, але самому, дзе я магу якусьці сваю прастору таксама мець. Бо жыццё у сужэнстве, ну, напэўна, ведаеш у сям'і, гэта, ну, той час, калі ты не маеш простор для сябе. Ну, калі не жонка, то это дзеці, якія будуць вісець на табе, якія просто... І я на сённяшні вось дзень, я разумею, што, напэўна, адказацца ад гэтага таксама было вельмі час, ну, шчыра кажу, што в этом усім. А, ну, то, што вось, ну, што я знаю, ну, я ўжо столькі сем'ямі жыву побач, ну, у тым сэнсе, што я іх слухаю, я з імі размаўляю, бо глядзі, гэтая, скажам, душпастырства пабудавана на тым, што, ну, яны дзеляцца ж, ну, пладамі, але не толькі пазітыўнымі, у тым сэнсе, што, ну, што толькі дзеляцца сваімі праблемамі, дзеляцца, як яны пробуюць вырашаць вось гэта ўсё. Таму вось гэты досвед тых людзей, з якімі я сустракаюся, ну, ён вельмі вялікі. Зразумела, што гэта не значыць, што я маю адказ на ўсе пытанні і магу там, ну, вы, в общем-то, знаете из первых уст. Я знаю дакладна, чым яны жывуць. І, в прынцыпе, якісь справы, яны ж, ну, яны паўтараюцца толькі ў іншы спосаб. Так? Можно ли сказать, что претензия больше к такому образу мысли, что там ксёндз может знать, он с жонкой не жил, претензия строится больше на чувственное, что, возможно, вы не чувствуете того, что чувствует другой человек в этой ситуации, но вы настолько это все сопереживаете, что ну, вы докладно. знаете нюансы лучше, чем тот, кто даже чувствует ну, это. Да, бо я так само сижу ў канфесіянале, я слухаю тое, чым яны жывуць, і, в прынцыпе, напэўна, адно тое, што мяне заўсёды вельмі так моцна унутрэнне таксама ангажуе вось у гэта ўсім, ну, вось гэта, ну, перажыванне вось гэтай цяжкасці, пэўнай болі гэта людзей, ну, бо гэта ж не заўсёды супершчаслівыя сужэнствы. Ну, я не гавару цяпер пра якісьці супольнасці, якіх ёсць, ну, але агулам, вось жыццё сямейнае, гэта ж, ну, не толькі суперкласна плады, гэта часамі вельмі, ну, такая пакута, гэта вельмі, ну, это такі крыж. Что вы говорите людям, которые начинают сомневаться в любви Божией, начинают сомневаться в том, что Бог добрый? Что вы им говорите? Ну, хочу показаць вось за кожным разам, ну, пра Слово Божае, ўсё ж такі показаць вось, ну, гэта такую любоў Бога. Не гледзячы на ўсім, акцэнтуе на тым, каб, ну, не гледзячы на ўсе гэтыя праблемы, бо вельмі часта праблемы, якія людзі перажываюць, вось гэта цяжкасці, яны становяцца настолькі такімі, як бы здаецца, вялікімі, што яны прыкрываюць нам вот тое ўсё добра, што ў іх ёсць. Бо ў іхным жыцці таксама ёсць добра ў кожнага з нас. Но гэта было б неправда сказаць, што ў маім жыцці зусім няма, ну, чагосьці добрага. І гэта простое, што я так засяроджаны на гэтай праблеме, ну, скажам, на якую цяпер перажываю, што, ну, вось гэта ўсё такое бачанне добра, но дзесьці адключаецца, не бачу. То есть хочу заўсёды паказаць і дзесьці праз размову паказаць, што, ну, у жыцці чалавека ёсць, ну, штосьці яшчэ, ну, ўсё ж такі добрая, пазітыўная прысутнасць Пана Бога. Ну, і зноў жа ж, на словах, ну, пра Бога гаварыць, які любіць, пра сябе таксама гавару часамі, так? Пра тое, як, ну, Гасподзь у маім жыцці дзейнічае. Расскажите, что для вас такое любовь Божья? Любовь Божия, ну, гэта ў першую чаргу, ну, я заўсёды адчуваю простае, што, ну, Бог настолькі клапоціцца, дае мне столькі дароў незаслужана. Ну, я разумею, што я, ну, не заслужыў іх, ну, зусім. Я знаю сябе. Я знаю таксама свае касякі, сваю ляноту, часамі яшчэ штосьці і так далей, ну, сваю невернасць у разуменні якімсьці таксама абяцанням, якія там Богу даючы штосьці і так далей, там, дзе папросту слабасць мая праяўляецца. І не гледзячы на гэта ўсё, ну, Гасподзь адарвае столькімі мяне дарамі, ну, стыдна часамі, як я ўсведамляю, вось, ну, падсумаванне якосьці раблю сваё жыццё, на якіхсьці там этапах, так стыдна часамі падняць вочы, паглядзець вось на крыж, і бо я разумею, Господі, столькі папросту добра, гэта, ну, штосьці такое незвычайнае заўсёды.
І я розумію, що Господь дає мені, тому що я ёсць, то вось, докладно, тому що я для його важна, тому його дитя, і тому адорвує мене просто. І гэта так ёсць, розумієш, що гэта, бо гэта так Господь тільки дзейнічае, да? Що як чоловік просто починає, сопротивляться і щось там косячить, істи в другий бок, то Господь як робить, він просто ще болей. Як його відкидуєш, а він ще болей тобі свою любов віддає, не силою переконати, а любов'ю. Да? І, в принципі, ось гэта у моєму житті гэта вельмі таких шмат, ось, такого досвідчення, ось внутрішнє переживання, що, як так, да? Що, в принципі, по-людськи другий чоловік би сказав, да ні, я тобі більше ніколи нічого не дам і так далі. А тут нестомно ось таке одорвання, драмі, другими людьми, ще щось, ось стільки внутрішнім, ось відчування. Не раз, був такий, у минулому, здається, годі, такий момент, як то не відаю, мені захотілося, була адорація, і ось, не знаю, таке народилося відчування, і пішла така молитва: Господи, дай мені відчути ось твою таку любов, не знаю, ось, не знаю, так от захотілося, просто така молитва пішла, і я пам'ятаю, ось, стою на коленях, і я відчуваю фізично, як просто хтось мене обнімає. Ага. Это было просто это, и мне реально аж слезы пошли. Я просто, это не то, что физично отчуваю, просто кто-то меня обнимает. Какой прекрасный дар. Я только следующий вопрос хотел задать, что была ли у вас такая личная встреча личная встреча с Иисусом, с его вот этой вот природой сверхъестественной. Получается, вот вы сами только что рассказали. Это вот тут, в этом месте, я вот тут стоял на коленях, вот это был на святейший сакрамент. И не ведаю, это так спонтанно народилось, и это прагнение такое. Святое Писание говорить, святий Павел пише, здається, до Филиппянам, да, что Бог является даўцам жадання. Это Ён дае вось это внутреннее наше жаданне. Это не так, что это мы что-то хочем, только Ён нас натхняе, что дае нам это жаданне и реализуе потом вось это, и адорвае нас добротами. Тому это так классно, что, скорее всего, это Ён и побудил меня, каб еще раз вось дать мне такое досвідчення у такой его близкости, аж намацальна. Шок такой, да? Это памятаю. Где вы находите баланс между вашей личной жизнью и вот духовным вашим служением? Как выглядит вот эта иерархия, что вы понимаете, что вот вы как святара, воскресенье, служба, экип Нотр-Дам, еще там разные у вас мужские там встречи, и там еще какие-то катехезы, может, там еще что-то, и вот вы лично, как вот Олег, который любит там какие-то вещи, хобби свои, как вы находите баланс, и что у вас вот ресурс этот вас заполняет? Мне зацікавленості вельмі шмат ёсць, так? Я люблю спорт, я люблю велосипед, я люблю гітару, спевы, я люблю вандроўкі, я люблю, шмат чого люблю. У тым сэнсе, прыярытэт, конечно, у мяне заўсёды і так душпастарства, і, в прынцыпе, праз тое, што ізноў жа я толькі адношу да Господа, што Ён дае гэтыя сілы, в прынцыпе, я як-то реалізую гэта ўсё і знаходжу сілы. Тым не менш, як толькі ёсць магчымасць, я максімальна стараюся выкарыстоўваць і заняцца тым, што люблю. Скажем, цяпер перажываю экзодус, напрыклад, то я люблю, гэта яшчэ мемуалізірую, каб, не ведаю, з раніцы пасля святой імшы паехаць у зал, яшчэ штосьці патрэніравацца, і вярнуцца, і ўжо, ты цэлы дзень маеш яшчэ якісьці там заняткаў, так, скажем так. Не ведаю, гэта, дар Господа, я толькі так гэта разумею, што, ёсць гэтыя сілы, што няма такога выгарання, скажем, у маім жыцці. Напэўна, такім дарам быў таксама тое, што праз 2,5 гады мы былі траіх у парафіі, і гэта быў класны час адпачынку, бо быў ужо такі момант, што, сапраўды, мне не хапала сілаў. З цягам часам трошкі гадкоў таксама прыходзіць, і я разумею, што і цела маё ўжо не настолькі спраўнае, як калісьці, скажем так, яно ўжо стамляецца, яно ўжо патрабуе больш адпачынку якогасьці. І быў такая патрэба,
І вось мы 2,5 гады былі траіх, і гэта было класны час, бо у мяне быў час на отпуск, у мяне быў час на якісьці дзень вольны на працягу тыдня. І я реально так вярнуўся до такой сілы, што вось цяпер мы зноў засталіся дваіх. У мяне ресурснік заканчваецца. Я нармалёваю шмат ёсць якісьці адказнасці, заданняў, выездаў, яшчэ служэнняў. В прынцыпе, я разумею, што у мяне такі ресурс і духовны, і фізычны, і псіхалагічны гэта ёсць. Дзякуй Богу, што ёсць пакуль што. Не ведаю, як надоўга гэта і ёсць. Але тым не менш, я люблю адпачываць актыўна. І, в прынцыпе, если мае адпачынкі, то гэта найчасцей гэта штосьці актыўнае такое. Я не люблю, не уяўляю сябе просто сесці і адпачываць, вось так просто сяжу, бо... То есть диван не про вас, короче. Скажем, не, у большасці не. Если только он будет где-нибудь в болоте, там, Дзесьці прылегчы, куда добраться до него. Усё ж такі больш такое актыўнае, гэта такі вельмі класны такі спосаб. Напэўна, гэта так. Наша церковь, костел учит, что главная цель нашей жизни, нашего здесь пребывания на земле – это Царство Небесное. Мы идем все в Царство Небесное. Я люблю этот вопрос, потому что мне нравится узнавать лайфхаки, конкретные шаги. Что вы конкретно делаете с осознанием того, что я это делаю для того, чтобы быть на небе? Что в повседневности, какие вещи вы делаете, чтобы наследовать Царство Небесное? Па-першае, імкнуся до того, каб тое, што я раблю, стало такім праўдзівым. То есть, каб гэта было ўсё ж такі жыццё, у праўдзе. Каб гэта не было для формы якойсьці такой працы, скажем, да? То есть, это моя такая праца, прафесійная, скажем, да? То есть, все ж такі, што-то я жыву, гэта, каб яно было праўдзівым. Гэта прыкладанне максімальным намаганняў. У тым сэнсе я гавару праўдзівым, каб яно было не для маёй хвалы, а для хвалы Господа. То есть, бо тут не так проста. Таму што заўсёды ёсць, бо ёсць жа рэакцыя зваротная заўсёды людзей, которые дзесьці там пахваляць, будуецца тут гардыня наш, там вельмі ёй шмат не трэба, каб расці. Яна вельмі хутка, так? Класна, штосьці там. І вось гэта адзеялка на сябе перацянуць, вельмі проста. І, напэўна, такі гэты момант, тое, што я сябе так аддзёргваю, што сябе гэта, вось гэта, каб гэта было правдзіва, каб у тым сэнсе, каб гэта было дзеля Божай хвалы, ўсё ж такі, да? Якімсьці час таму, пару гадоў, я зразумеў, што вельмі важна, напрыклад, калі гэта звязана з душпастарствам, але таксама маім пакліканнем агульным такім, ўсё-такі імкнуцца рабіць Божыя справы, а не проста якісьці справы для Бога. Бо гэта такія две розныя справы. Рабіць Божыя справы для Бога. Бо помыслаў, што я хачу для Бога зрабіць, можа вельмі шмат быць, але не факт, што гэта будуць Божыя справы. У тым сэнсе, такія, якія хоча, каб Бог, што гэта я рабіў, вось як я, як Олег, который ёсць. І тут, і гэта не так проста і зножыш. Вось патрэба якосці такой малітвы, распазнання, адкрывання, бо ў гэтым вось імкненні рабіць штосьці для Бога, і зножыш, можа быць вельмі шмат такога, свайго, майго я, такого дзесьці. Гэта вось, напэўна, вось гэта такое, што я для сябе адкрыў і зразумеў. Калі ў кірунку для Пана Бога, ў якімсьці моманце такім сваім я зразумеў, таксама адкрыў, Гасподзь мне так як адкрыў, гэта, здаецца, 2 гады назад, як такі момант быў, што ён не забярэ маю вольнасці, што справа майго ўзрастання гэта ягоная ласка, але гэта не так, што, бо часамі было такое ўражанне, і я так сябе лавіў на мыслі, што, ведаеш, я маліўся да Пана Бога, але ў такім сэнсе, Пане Божа, зрабі мяне вось якімсьці такім, да? То есть, што гэта значыць, падразумеваю? Што забяры ў мяне вось тое, што мне не падабаецца ва мне, і зрабі мяне вось сам, як бы такім, якім я хацеў бы быць, як бы без мяне. У тым сэнсе, што гэта не я. А Пан Бог мне адкрыў, паказаў, што, так, ты, класна, што ты гэта видзіш і хочаш быць вось такім лепшым, але гэта той шлях, які ты маеш прайсці. Я табе дам ласку, я табе дапамагу, але не так, што я тебе забяру ад цябе вось это. Обновление, да, это вот тое, што нам хочацца, каб Гасподь нас просто новую прошивочку. Да, новую прошивку нам это, і мы класна такі, которые мы ходзім. І ён мне чётка паказаў, што гэта так не працуе. Што ён не забірае маёй свабоды, вось гэтай маёй вольнасці, і што да гэтага я магу дайсці толькі дзякуючы ягонай ласцы.
І молиться аб тым, ну, каб вось стаць, напрыклад, каб мець больш любові в сабе да людзей, да Бога, да гэта, каб, ну, дзесьці, ну, больш верыць вось гэта такого даверу. Гэта той шлях, якім я іду. А малітва гэта пра тое, каб папросту вось гэта натхненне, якія я маю, каб яны не зніклі ў мяне, каб я вось гэтымі натхненнямі жыў, каб яны мяне, ну, далей вялі наперад, як бы, да. І гэта вельмі так, ну, яскрава мне адкрылася як-то ў пэўным моменце. Бо дзесьці я сам разумею, я там не пампіянскія якісь ружанцы, що я ж хачу памяняцца, да? Але гэта разумею, што ў свядомасці гэта было пра тое, Гаспод, ты мяне памяняй папросту, ну, без мяне. І вось адкрылася да мне, гэта так не працуе. Гэта папросту, ну, што гэта я сам маю прайсці вось гэты шлях, а Гаспод мне дасць это ўсё для гэтага. Ну, калі так, вось такія якісь адкрыцці, якія для сябе вось у апошнім часы, напэўна, адкрыў, так, в этом все пошуку уласнай святасці. Последний вопрос, который я задаю, люблю этот вопрос, не знаю, часто, что чувствует, конечно, меня никто не спрашивал, но я вот с удовольствием спрошу. Если бы на моем месте сейчас во плоти сидел Иисус Христос, что бы вы ему сказали? Ой, на мене, пробач. Ну, ти, взагалі, і дякуй. Пробач, і дякуй. А просто, ну, ти, взагалі, я розумію те, що ти говорив. Я бачу, скільки, попросту, любові від його я отримовую. Кажу, по-людськи вельми соромно, бо праз тое, што, ну, як бы я не годны гэта ўсяго. Я разумею гэта ўсё. І тое, што казаў, калісьці пачуў вось перад, ну, рукапалажэннем, да, што, ну, гэта, ну, не моя заслуга, ну, што вось гэта дар, які мне выдаецца. І гэта з цягам часу, яно ўжо ў другім кантэксце, ўжо з перспектывы тых дароў, якія я ўжо атрымаў, яно ізноў жа ж праяўляецца тое самае. Разуменне, што я, ну, не годны, гэта толькі Божая ласка. Таму, напэўна, дзякуй і прабач. Это тое, што... И вам, отец, огромное спасибо. Дякую вам за то, что вы разрешили с вами пообщаться. Я вас приглашаю, поделитесь этим видео. Огромное спасибо вам, что смотрите. Я благодарен каждому из вас за всю поддержку, которую вы для меня оказываете. В описании к этому видео я оставлю реквизиты, как вы можете меня поддержать финансово. А вообще, приглашаю вас, правда, распространите такие видео, ставьте лайки, пишите комментарии, пускай люди знают о том, какой добрый Бог. Потому что, слушая такие истории людей, для которых Иисус занимает ключевое место в жизни, можно убедиться в том, что рядом с Господом ваша жизнь станет гораздо ярче, насыщеннее, наполненнее смыслами, разного рода смыслами. И я считаю, что лучшей версии жизни, чем то, о чем учит нас Иисус, то, о чем учит Костел, не существует. Если вы найдете, напишите в комментарии, если есть что-то получше. А на этом все. Всем пока. С Богом. Дякую, великий Віталік, так само.